Доброй раніцы. Да. Я, може, скажу некалькі слов, Да, а потім дам вам слово. Доброй раніцы, сердечно вітаю. У нас сёння гость, кандидат філалагічных навук Алена Садоўская, дацэнт, загадчык кафедры беларускай філалогіі Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купал, якая падрыхтавала для нас лекцію, прэзентацыю «Вобраз чалавека ў беларускай літаратурнай і дыялектнай фразеологіі». Так што пасля лекцыі будзе час яшчэ магчыма задаць пытанне, так што можете падрыхтавацца. І можа добра было б, каб мы ўсе выключылі свае мікрафоны, каб не перашкаджаць спадарні Алене чытаць лекцыю. Калі ласка. Дякую вялікі, канешне, за гонар вялікі для мяне сёння яднацца з Варшаўскім універсітэтам. Ну, напэўна, гэта єднасць у нас адчувалася з самага пачатку, калі толькі наладзілі сувязі і паміж студэнтамі, і паміж выкладчыкамі. Ну і адзінае, толькі спадзяёмся на лепшыя часы, што вот кончыцца гэтая пандэмія, і мы зноў будзем ездзіць адзін да аднаго ў госці, тым больш, што скажем, я у сваю праграму запрошаны прафесор, закладаю прозвішчы выкладчыкаў кафедры беларусістыкі. Я думаю, нас гэта чакае ўперадзе. Ну і ўвогуле цяпер ужо тады непасрэдна перайдзем да нашай тэмы. Ведаеце, што тэму, якую я заклала ў сённяшнюю лекцыю, яна, напэўна, не зусім выпадковая, не выпадковая як асабіста для мяне, так і для ўсіх членаў нашай кафедры. Невыпадковая чаму? Па-першае, фразеологія – гэта раздзел мовазнаўства, які пачаў развівацца літаральна недзе ў другой паловы 20-го стагоддзя. Ну, а для навукі гэта ўвогуле, канешне, не тэрмін. Безумоўна, фразеологізмы пад рознымі назвамі яны бытавалі і раней, пра іх гаварылі, але вось такая сістэмнае іх даследаванне, комплекснае даследаванне пачало менавіта развівацца вот уже недзе ў другой паловы 20-го стагоддзя. Па-другое, невыпадковасць гэтай тэмы абумоўлена, напэўна, і тым, што менавіта на нашай кафедры і менавіта ў сценах нашага універсітэта сфарміравалася школа, і перш за ўсё пад кіраўніцтвам вядомага ў славістыцы прафесара, вучонага Івана Яковлевича Лепешева, пра якога я сёння, напэўна, буду таксама шмат гаварыць, таму што менавіта з-пад яго пяра выйшлі тыя грунтоўныя слоўнікі, даведнікі, падручнікі, дапаможнікі, якія надалі беларускай фразеологіі абсалютна новы статус. Па-трэцяе, гэтая тэма, напэўна, яшчэ цікавая і тым, што фразеологізмы з'яўляюцца тым унікальным матэрыялам, які ўвогуле сведчыць пра развіццё любой мовы. І калі фразеологічны фонд кожнай мовы дастатковы, і ён добра, скажам, распрацаваны і існуе, то менавіта гэта вельмі вялікі плюс для любой мовы. Канешне, вялікую, напэўна, каштоўнасць уяўляюць так званыя, уласна, беларускія фразеологізмы, пра якія мы можам, я пра гэта таксама буду гаварыць ніжэй, пра якія мы можам даведацца ў розных, на сёння пачэрпаць з розных слоўнікаў, даведнікаў, якія ў дастаткова вялікім аб'ёме распрацаваны. Ну і калі, напрыклад, я гавару такія, цудоўныя, скажам, для мяне выразы, фразеологічныя выразы, як дзядзька ў Вільні, гады ў рады, так-сяк на-касяк, абы не па-людску і іншыя, то, безумоўна, адчувае, што сапраўды сутнасць гэтых фразеологізмаў была закладзена сваім народам, і кожны, напэўна, мае магчымасць адчуць іх прыгажосць. І хачу сказаць яшчэ той момант, што фразеологізмы – унікальны матэрыял, які вельмі на сённяшні дзень распаўсюджаны у самых розных накірунках. Перш за ўсё, калі ў нас праводзяцца алімпіяды рознага тыпу кшталту, то без іх, без фразеологіі не даецца, увогуле не фарміруюцца ніводныя заданні. Таму што веданне фразеологіі – гэта значыць, ты ведаеш свой народ, сваю культуру, сваю мову. І як у алімпіядных заданнях, так і ў тэставых заданнях яны вельмі шырока выкарыстоўваюцца.
Ну і ўвогуле хочу яшчэ сказаць пра тое, што фразеалогія носіць антрапацэнтрычны характар. Яна заўсёды накіравана на чалавека. Асноўная маса фразеалагізму, дарэчы, я пра гэта, канешне, сёння і буду гаварыць пры вырашэнні самых розных пытанняў. Асноўная маса фразеалагізмаў, яны, канешне, накіраваны на чалавека, звязаны з чалавекам. І калі нават у фразеалогіі у слоўніку будзе такая памета, што там адносіцца да прадмета нейкага неадушаўлённага, усё роўна тым ці іншым спосабам гэты фразеалагізм звязаны з чалавекам. Ну і хочу увогуле сказаць пра тое, ну, як бы у пачатку майго выступлення, пакуль мы перайдзем ўжо да разгляду непасрэдна пытанняў, што вот тыя пытанні і лекцыі, якія я сёння сфарміравала, як бы першыя 3 пытанні, яны трошачкі, можа быць, і не зусім накіраваны на вобраз чалавека, то есть у іх агучванні гэта не адчуваецца, але тым не менш, нават вырашаючы гэтыя пытанні, я ўсё роўна, прыводзячы прыклады фразеалагізмаў, буду звяртаць увагу на тое, што яны непасрэдна накіраваны на самога чалавека. Ну і таму вот такі невялічкі ўступ, і я ўжо цяпер непасрэдна перайду да той прэзентацыі, якая мне падрыхтавана, і па гэтых слайдах буду гаварыць тое, што я вам хацела данесці. Так, зараз. Так, с начала слайда. Спачатку зараз. Ну, тэма ўжо, як вам ужо вядома, вобраз чалавека ў беларускай літаратурнай і дыялектнай фразеалогіі. Вы ведаеце, што рыхтуючыся, канешне, да гэтай лекцыі, я прапрацавала вялікую колькасць слоўнікаў фразеалагічных і літаратурнай і дыялектнай мовы, але адразу хочу сказаць, што, безумоўна, не ўсе фразеалагізмы я магла улічыць, таму што іх настолькі вялікая колькасць і настолькі шырока яны прадстаўляюць вобраз чалавека, што, скажам, толькі па адным нейкім накірунку можна гаварыць цэлую лекцыю. Ну вот прыкладна тыя пытанні, якія мы з вами сёння разгледзім. Літаральна некалькі слоў скажу пра асаблівасці развіцця фразеалогіі на сённяшні дзень у беларускім мовазнаўстве, пра тыя фразеалагічныя даведнікі літаратурнай і дыялектнай моў, якія ў нас створаны, але, канешне, акцэнт я буду рабіць менавіта на працы членаў нашай кафедры, таму што фразеалагічная школа Гродзенскага універсітэта, яна, безумоўна, вядомая. Далей, трэцяе пытанне, яно датычыцца таго, што вот фразеалогія, ведаеце, што гэта такія фразеалагізмы, гэта такія адзінкі, на аснове якіх можна даследаваць літаральна ўсе лінгвістычныя з'явы. На аснове фразеалагізмаў можна студэнтам, вучням гаварыць, што такое семантыка, што такое граматычнае, што такое сінтаксічнае, што такое стылістычныя асаблівасці мовы. То есть гэта такі вельмі добры матэрыял, на аснове якога можна разглядаць усе лінгвістычныя з'явы. Ну і ўвогуле семантычныя групы фразеалагізмаў са значэннем асобы, тыя групы, якія вылучыла на аснове слоўнікаў фразеалагічных, дыялектных і літаратурных. Ну, увогуле, калі гаварыць пра фразеалогію як раздзел мовазнаўства, то ведаеце, што я ўжо вам на пачатку сказала, што яна пачала развівацца ў другой палове 20-го стагоддзя. І шмат у чым мы абавязаны даследаваннем менавіта прафесара нашай кафедры Івана Яковлевича Лепішева. Менавіта дзякуючы яго працам фразеалогія сфарміравалася ў асобную галіну і атрымала даследаванне па розных накірунках: семантычным, граматычным, марфалагічным, стылістычным і сінтаксічным. І таму як бы спецыфіка заключаецца ў тым, што тыя пытанні, на якія я зараз звярну увагу, яны сапраўды на сённяшні дзень разглядаюцца і вельмі такія перспектыўныя. Значит, першае, я ўжо сказала, што гэты раздзел пачаў развівацца ў апошнія 4-5 дзесяцігоддзяў. Фразеалагічныя адзінкі пад рознымі назвамі ідыёмы разглядаліся ў рамках лексікалогіі, то есть як асобныя адзінкі не вылучаліся вельмі доўгі час. Ну і, дарэчы, нават да нядаўнага часу ў школьных падручніках
фразеологія як раздзел мовазнаўства асобна не разглядаліся, а вот у раздзеле лексікалогія проста ішоў невялічкі параграф. Ну і гэта ўжо выпраўляецца, гэтая памылка літаральна на сённяшні дзень. Далей, шырокае развіццё атрымала сістэмнае даследаванне фразеалагізмаў паводле пэўных серый і аб'яднанняў. І ведаеце, што гэта вельмі цікавы накірунак. Значыць, вот, напрыклад, адна з такіх серый гэта семантыка-граматычныя разрады фразеалагізмаў. Вылучаюцца назоўнікавыя, прыметнікавыя, дзеяслоўныя, прыслоўныя, што гэта такое, я таксама трошкі ніжэй буду гаварыць. І вот даследуецца кожны разрад. І на аснове гэтага таксама фарміруецца моўная карціна свету як у беларусаў, так і ў цэлым, напрыклад, славян ці прадстаўнікоў іншых моў. Далей, даследуюцца фразеалагізмы паводле структурных разнавіднасцей. Ніжэй мне таксама будзе гэты момант, што такое фразеалагізмы сказы, фразеалагізмы словазлучэнні, фразеалагізмы спалучэнні слоў і як на аснове гэтага фарміруюцца звесткі паводле сінтаксісу, звесткі па сінтаксісе. Даследуюцца фразеалагізмы паводле розных семантыка-тэматычных груп, фразеалагізмы з кампанентам саматызмам, заонімам, гідронімам, або, напрыклад, фразеалагізмы, створаныя на аснове біблейскіх нейкіх сюжэтаў, фразеалагізмы, якія ўтрымліваюць у сваім кампанентным складзе уласныя імёны. Вот таксама такія разнавіднасці. Далей адбываецца інтэграцыя фразеалогіі, кагніталогіі, культуралогіі, таму што фразеалагізмы гэта, безумоўна, такі важны нацыянальны матэрыял і веданне не проста адзінак моўных, але, канешне, у сукупнасці з іх значэннем. Далей, шырокае даследаванне атрымала дыялектная фразеалогія. Я сёння проста буду, напэўна, хваліцца перад вамі, і пакажу, што вот у нас літаральна ў гэтым годзе выйшаў дыялектны слоўнік фразеалагізмаў Гродзеншчыны. Я думаю, што вот каштоўнасць для нас, увогуле відавочная. Далей, шырокі накірунак атрымала даследаванне фразеалагізмаў у творах мастацкай літаратуры. І магу нават сказаць, што ў гэтым накірунку абаронены шматлікія дысертацыі, і пад кіраўніцтвам выкладчыкаў нашай кафедры. Безумоўна, гэта таксама дапамагае стварыць моўную карціну свету беларусаў. І вывучэнне фразеалогіі ў параўнальным супастаўляльным аспектах. Вот літаральна у нас у тым годзе было абаронена нават две кандыдацкія дысертацыі па параўнальнай фразеалогіі беларускай і французскай моў і беларускай і англійскай моў, таму вот таксама дастаткова перспектыўны накірунак. Вот гэта тое, чым жыве цяпер фразеалогія. І я паўтараю, цікавасць у даследчыкаў толькі ўзрастае. А цяпер трошачкі я скажу, другое пытанне я сфармулявала так: фразеалагічныя даведнікі беларускай літаратурнай і дыялектнай моў. Вот мы іх разгледзім як фразеалагічныя слоўнікі і дапаможнікі і падручнікі па фразеалогіі. Уся справа ў тым, што я, канешне, акцэнт зраблю у асноўным на выданні выкладчыкаў нашай кафедры, хаця на межах, на тэрыторыі Беларусі іх значна большая колькасць, але ўжо як бы час нам гэта не дазваляе, таму тое, што ёсць у нашым арсенале, тое, чым мы можам падзяліцца. Безумоўна, фразеалагічныя слоўнікі, вот такія раздзелы, напэўна, студэнты ведаюць, у нас студэнты фразеалогіяй займаюцца на першым курсе і вывучаюць раздзел адпаведна фразеалогія, фразеаграфія, раздзел мовазнаўства, які займаецца тэорыяй, праклікай і складання слоўнікаў, а таксама апісвае, характарызуе, называецца фразеаграфіяй. І фразеаграфічныя слоўнікі, фразеалагічныя слоўнікі розныя па сваіх, напэўна, накірунках, бываюць аднамоўныя, шматмоўныя. І вот паводле крыніц матэрыялу яны дзеляцца на фразеалагічныя слоўнікі літаратурныя, народнай мовы, асобных гаворак, і паводле прызначэння тлумачальныя, этымалагічныя, слоўнікі фразеалагічных сінонімаў, антонімаў, фразеалагічныя слоўнікі мовы пісьменнікаў. Я гэта вам сёння буду іх таксама прадэманструю. Як бачым, шырокі спектр, і, в прынцыпе, ёсць яшчэ над чым нават працаваць.
Ну, увогуле, калі гаварыць пра гісторыю беларускай фразеаграфіі, то яна пачынаецца ўжо з 19 стагоддзя. 19 стагоддзе, ведаеце, гэта перыяд беларускага нацыянальнага адраджэння, калі пачала фарміравацца толькі беларуская мова, ну і увогуле яе то і не было як бы пад такой назвай беларуская мова, но але тым не менш, фразеалагізмы пад назвай звычайна прымаўкі, да, яны ўключаліся ў слоўнікі жывой народнай мовы, тлумачыліся. Дык вось першымі збіральнікамі, пра іх таксама можна шмат чаго гаварыць, былі этнографы, фалькларысты ў асобе Яна Чачота, Шпілеўскага, Рамана Валяцкага і іншых. Дык вось, што датычыцца тлумачальных слоўнікаў фразеалагізмаў з народнай мовы і асобных гаворак, я трошачкі на іх зараз спынюся, вот, і ўключыла ў прэзентацыю ну, наступныя з іх. Гэта вот не працы членаў нашай кафедры, я проста пра іх не магла сказаць, пра гэтыя даведнікі, створаныя Юрчынкам на матэрыяле гаворак Мсціслаўшчыны, 3 выпускі тлумачальнага фразеалагічнага слоўніка. Яны называюцца «І коціцца, і валіцца, і сячэ, і паліць слова са слова». Ну, ведаеце, што я зараз растлумачу значэнне гэтых назваў. У аснове гэтых назваў пакладзены, канешне, фразеалагізмы. І ўсе вот гэтыя 3 фразеалагізмы, яны перш за ўсё характарызуюць асобу самога чалавека, яго дасціпнасць. Напрыклад, першы вот фразеалагізм «І коціцца, і валіцца», да, абазначае поўны дастатак, то есть матэрыяльную незалежнасць, і характарызуе чалавека, ну як бы ўсё ў яго адбываецца дастаткова добра, да? Ну і безумоўна, гэта вот, ну, у асноўным душа беларуса, да? Душа того чалавека, асноўная рыса чалавека, які пражывае у нас у Беларусі. І сячэ і палец другое выданне, да? І сячэ і палец таксама характарызуе чалавека, які знаходлівы ў размове, ведае, што сказаць, ведае, як пастаяць за цябе. Ну, напэўна, гэта таксама тыповая рыса, вот, ну, асабліва выхадца можа быць з Мсціслаўшчыны, ну, але і не толькі. Ну і слова за слова, 3-й фразеалагізм звычайна ўжываецца тады, гаворыць пра тое, калі пачынаецца некая размова, да, слова за слова і пачалася размова. Напэўна, таксама характарызуецца вот асаблівасць, ну, здольнасць чалавека і важнасць яго, важная рыса уступаць у размову. І вось гэтыя 3 цудоўныя даведнікі, да, вот і сячэ і палец, так яны выглядалі слова за слова. Ведаеце, што яны сапраўды, ну, нават чытаюцца не як слоўнікі, но як цікавы такі матэрыял, які раскрывае асобу чалавека, характэрныя рысы беларуса. Ну і, безумоўна, вот гэтыя, можа быць, фразеалагізмы, якія занатаваны ў дадзеных даведніках, ну, не столькі яны уключаюць у сябе асноўную масу літаратурнай фразеалогіі, колькі вось тыя мясцовыя фразеалагізмы, якія занатаваны на гэтай тэрыторыі. Ну, напэўна, для беларускай фразеалогіі асоба Фёдора Михайловича Янкоўскага, гэта выбітнае, выключнае. Безумоўна, вот, я, канешне, больш за ўсё буду гаварыць сёння пра асобу Івана Яковлевича Лепішева, але тым не менш, беларуская фразеалогія Фёдора Михайловича Янкоўскага – гэта першая птушачка, ну, разам з Аксамітавым ён яшчэ ў 60-х, 70-х годах працаваў, і вот рабіў першыя крокі ў даследаванні фразеалагізмаў, і ён з'яўляецца, канешне, выбітным настаўнікам, лепшым настаўнікам да той фразеалагічнай школы, якая сфарміравалася ў сценах нашага універсітэта. Ну, безумоўна, да асобы Івана Яковлевича Лепішева я яшчэ раз звяртаюся. Вот калі выпусціў свой даведнік з народнай фразеалогіі, дыферэнцыяльны слоўнік, і як пісаў у прадмове да гэтага слоўніка, ён хацеў уключыць у яго тыя фразеалагізмы, якія вот да 91-го года увогуле не былі нідзе зафіксаваны, ні ў якіх слоўніках ні літаратурнай, ні дыялектнай мовы, так называемая фразеалагічная неруш. Ну, таксама заслугоўвае сваёй увагі слоўнік беларускай народнай фразеалогіі Мяцельскай і Камароўскага, які таксама сабраў дыялектную фразеалогію. Ну і вот сёння я з асаблівым гонарам хачу сказаць пра тое, што
Прафесор нашай кафедры Миколай Александрович Данилович, да, які вучыўся ў таго ж самага Фёдора Михайловича Янковскага, быў яго вучнем, далей працягваў справу Лепешева Івана Яковлевича. Ён выпусціў фразеалагічны слоўнік гаворак Гродзеншчыны, літаральна вось у тым годзе. Над слоўнікам Миколай Александрович працаваў 40 гадоў. Уяўляеце, гэта фактычна уся свядомая навуковая дзейнасць, і не таму, што доўга працаваў, таму што там не хацеў ці што, ён жыў у гэтым, але вот калі пачаў збіраць матэрыял, адразу ставілася, скажам, адна мэта, адна задача сабраць проста дыялектныя фразеалогіі Гродзеншчыны, але потым, калі ён у розных дыялекталагічных ужо экспедыцыях гаварыў з насельніцтвам, да, з носьбітамі гэтых фразеалагізмаў, то звярнуў увагу на тое, што ў сваім маўленні яны выкарыстоўваюць не толькі там вузкадыялектныя фразеалагізмы, але, канешне, і фразеалагізмы, якія ўжо занатаваны ў пэўных слоўніках і даведніках. І паступова гэта задача набывала новыя іншыя абрысы, і таму вось ён на сённяшні дзень выдаў вось гэты слоўнік, фразеалагічны слоўнік, у якім занатаваны і уласна дыялектныя фразеалагізмы, і агульнанародныя, вядомыя літаратурнай мове. І ён стварыўся, ён як бы аказаўся дастаткова такі вялікім па аб'ёме, і сапраўды, калі гартаеш гэты слоўнік, знаёмішся з фразеалагізмамі, то раскрываецца зноў жа душа таго беларуса. Ты бачыш гэтых жыхароў Гродзеншчыны, як бы чуеш іх нават смак гэтай мовы. І яшчэ хачу сказаць, паколькі Гродзеншчына, канешне, мяжуе з тэрыторыяй Польшчы, то на дыялектную фразеалогію Гродзеншчыны аказала ўплыў і польская мова, і элементы гэтай мовы сустракаюцца ў шматлікіх нашых фразеалагізмах. Я выпісала толькі некалькі з іх, напрыклад, голы, як свенты турэцкі, вельмі бедны чалавек, да, свенты, з відзення, знешне звонку, згінты пшападні, выказванне незадавальнення, адным пэндам, вельмі хутка, у момант, гарончка яго бяры. Няхай будзе так, няма чаго непакоіцца, турбавацца, падзісь дзень да гэтага часу, як шавец на Божа цяла, залішне празмерна напіцца, да, або як сёнчкі бярэ, вельмі добра, гладка гаворыць. Гэта толькі некалькі фразеалагізмаў, і ведаеце, што адразу ўжо у маёй свядомасці пасля выхаду гэтага слоўніка фарміруюцца тэмы курсавых і дыпломных прац для нашых студэнтаў. Такіх, напрыклад, фразеалагізмаў з элементамі польскай мовы, з лексічнымі, фанетычнымі, словаўтваральнымі элементамі дастаткова вялікая колькасць, да? І таму, папрацаваўшы з гэтым слоўнікам, напэўна, можна вызначыць той працэнт запазычанняў з польскай мовы, якім шляхам яны прыходзілі. Вельмі лёгка і проста гэта зрабіць, і тым не менш прасачыць гэтыя ўзаемасувязі. І, напэўна, на аснове гэтага слоўніка можна гаварыць пра іншыя накірункі фразеалагізмаў, да, якая колькасць, напрыклад, фразеалагізмаў у мове пераважае там ці дыялектных, ці літаратурных, якія лексічныя адзінкі ўваходзяць у склад фразеалагізмаў, якія яны паводле семантыкі, колькі з іх непасрэдна характарызуюць асобу чалавека, да, у якіх накірунках, больш станоўчых ці больш адмоўных. Карацей кажучы, тое выданне, якое мы атрымалі ад гэтага вучонага, сапраўды яно унікальнае, і найперш за ўсё дазволіць захаваць гэты унікальны фразеалагічны фонд. Таму вось такім чынам. Калі мы, канешне, прыедзем да вас у госці, можа быць, да, ці вы прыедзеце, то абавязкова адзін экземпляр вось гэтага слоўнічка Миколая Александровича Даниловича, я яго паказваю, да, мы таксама вам яго падорым. Я думаю, што нават праводзячы даследаванні фразеалогіі, вы таксама можаце на аснове гэтага матэрыялу.
Так, гэта тое, што датычыцца фразеалагічных слоўнікаў дыялектнай фразеалогіі. Цяпер перайду да фразеалагічных слоўнікаў літаратурнай мовы. Ну вот я асноўны спісак прац, канешне, паказала, зараз уже непасрэдна. Ну першае выданне, яно тут у мяне ў прэзентацыі адсутнічае, але гэта фразеалагічны слоўнік для сярэдняй школы быў выпушчаны ў 1973 годзе пад рэдакцыяй Ніны Васильевны Гаўрош, Лепешева і Фёдора Михайловича Янкоўскага. Доўгі час вучні карысталіся ў школе менавіта гэтым слоўнікам, у якім былі занатаваны самыя хадавыя фразеалагізмы. Ну і цяпер вот я хочу прыступіць да таго, што ўжо у 70-е гады на нашу кафедру прыйшоў працаваць Іван Яковлевич Лепешаў, ну, фразеолог ад Бога, вот я так скажу таксама фразеалагізмам, да, гэтым фразеолог ад Бога. Напэўна, сапраўды ён быў зверху накіраваны ў беларускую навуку для таго, каб зрабіць, ну, можа быць, вот арганізаваць у фразеалагічнай навуцы тое, што ён зрабіў. Ну, могу сказаць нават такі факт, для таго, каб стварыць вось гэты першы фразеалагічны слоўнік беларускай мовы ў 2 тамах, які ён выпусціў у 1993 годзе, найперш за ўсё, канешне, ён з 70-х гадоў пачаў ствараць сваю асабістую картатэку фразеалагізмаў. Для гэтага Іван Яковлевич перачытаў усю мастацкую літаратуру, якая ўвогуле, да, беларуская існавала, усе тыя новыя выданні, якія выходзілі, творы мастацкай літаратуры, таму што для таго, каб занатаваць фразеалагізм літаратурнай мовы, ён павінен перш за ўсё гучаць, канешне, у мове мастацкай літаратуры. І вот падзея 1993 года, калі ён выдаў гэты слоўнік, яна была выключная не толькі для беларускай фразеалогіі, але, я лічу, для ўсёй славянскай фразеалогіі. Дастаткова сказаць, што ў гэтым слоўніку фразеалагізмы атрымалі усебаковую характарыстыку, семантычную, граматычную, стылістычную, сінтаксічную. І калі карыстаешся, напрыклад, гэтым слоўнікам, то не толькі раскрываецца значэнне, але бачым усе асаблівасці, нюансы, тонкасці ўжывання таго ці іншага фразеалагізма. Ведаеце, што вот, ну, скажем, цяпер Іван Яковлевич ужо знаходзіцца ў іншым вымярэнні, але калі ён стварыў гэты слоўнік, да, і пражыў ён увогуле, канешне, жыццё доўгае, 90 год, но тым не менш, вот ведаеце, што чаму ён любіў фразеалагізмы? Таму што гэтымі адзінкамі можна адлюстраваць, ну, скажем так, шырока даступна і выкарыстоўваючы найменшую колькасць слоў усе факты свайго жыцця. Вот я заўсёды з такой ностальгіяй і нават, можа, трошкі нават са слязамі на вачах успамінаю выраз, які сказаў Іван Яковлевич. Ахарактарызаваў сваё жыццё адным сказам, 2 фразеалагізмамі. Быў на кані і пад канём. Больш, канешне, пад канём. Вот паспрабуйце ахарактарызаваць сваё жыццё іншымі моўнымі сродкамі. І калі мы захочам вывесці значэнне фразеалагізмаў на кані і пад канём, да, звычайнымі словамі, но у нас так не атрымаецца. Да? І вот сапраўды быў на кані і пад канём. Больш, канешне, пад канём. Вот гэта ўся формула жыцця чалавека, а калі яшчэ бачыш, што ну, ведаеш больш падрабязна пра яго жыццё, то, канешне, ну, гэта фразеалогія, гэта многа чаго каштуе. Цяпер глядзіце, ён вот ужо ў сталым узросце, калі, скажем, быў 2003, ой, я уже гады сама забылася, у 1993 годзе выдаў гэты слоўнік, ён працу сваім не спыніў, на гэтым не спыніў. У яго ўзнікла новая, зноў жа, апантанасць фразеалогіі, ён бачыў, можа быць, ну, заўсёды пасля выхаду першай нейкай кніжкі, бачыш, што тое там не занатаваў тое, і ён зноў апантана пачаў працаваць
над перавыданнем і дапоўненым выданнем гэтага слоўніка. І як бы працаваў вельмі апантана, таму што ўзрост ужо быў дастаткова такі вялікі, да, і вельмі хацеў паспець гэтага зрабіць. Таму уключаў у дапамогу нас, аспірантаў, яшчэ тады былых Івана Яковлевича, і мы таксама апантана у чым маглі дапамагалі яму. І вось у 2008 годзе выйшаў слоўнік фразеологізмаў, першы і другі том. Значыць, калі папярэдняе выданне уключала да 6000 фразеологізмаў, то ўжо ў гэтым выданні было 7000 фразеологізмаў літаратурнай мовы, якія таксама вось атрымалі такую сваю дастаткова поўную характарыстыку. Ну і ведаеце, што вот у нас тут на кафедры захаваўся фільм, які мы здымалі яшчэ пры жыцці Івана Яковлевича Лепешева, і вот літаральна 2-3 хвілінкі я дазволю сабе яго прадэманстраваць. Урывачак з гэтага фільма, да, урывачак з гэтага фільма. Зараз хвілінку. Так, вось ён так выглядаў. Ну і некалькі слоў тут пра яго будзе сказана, і тое, чым ён яшчэ, акрамя фразеологіі, займаўся. Выбачайце, мы пакуль не бачым фільм, толькі прэзентацыю. Не бачыце? Не, вам трэба... Зараз пачакай. Ага, не бачыце, да? Трэба, можа, выключыць. Трэба, можа, выключыць экран і зноў дэманстраваць яго, выбраць іншы. Зараз пачакайце, разбяромся хвіліначку. Толькі, о, можа, цяпер. Зараз запусцім. А зараз бачыце? Так, цяпер усё ў парадку. Запусцім. Зараз. Зараз. Зараз, хвилиночку. Я запущу. Бачите теперь, да? Я не ведаю, толькі у мяне, але гуку няма. Ну, гэта ўжо вучні будуць. Так.
Зараз я не знаю, на англійському. Так. Зараз почекайте хвилиночку, да, з текущого слайда, напевно, да. Тут у нас это было. Ну, это вот, чуете меня теперь, да? Так, тепер чуємо. Так, чуете, да. Я невеличкий уривочок просто запустила з того фільму, який у нас є вот про особу Івана Яковлевича. Так, зараз. Ага, все. Вот, про тое, што, канешне, ён зрабіў і выпусціў, но ведаеце што, можа быць, ну, я не змагла перадаць тую удзячнасць вот той школе, якую ён стварыў і ў якую я, напэўна, трапілася, но тым не менш, я думаю, вы адчулі значнасць вот вучонага і таго, што ён зрабіў для філалогіі. Ну, па-першае, вот наступнае яго ўжо выданне, якія датычацца этымалагічнага слоўніка фразеалагізмаў, у якім ён растлумачыў значэнне каля 2000 фразеалагізмаў, этымалогію ці іх паходжання. Ну, а гэта справа не заўсёды лёгкая, напэўна, таму што для таго, каб вызначыць крыніцу ўзнікнення таго ці іншага фразеалагізма, трэба, канешне, ведаць і гісторыю ўзнікнення фразеалагізмаў у іншых мовах шляхам параўнальнага аналізу. Ну і яшчэ вот вельмі карысным з'яўляецца тое, што класікі беларускай літаратуры Янка Купала і Якуб Колас, канешне, выкарыстоўвалі значны фразеалагічны фонд у сваіх творах, і на гэтай аснове ў нас створаны фразеалагічны слоўнік мовы твораў Якуба Коласа, які таксама чытаецца, ну, вельмі з такім задавальненнем, і слоўнік фразеалагізмаў мовы творы Янкі Купалы, створаны сённяшнім выкладчыкам прафесарам Гомельскага універсітэта Вольгай Алексеевнай Ляшчынскай. Ну, а што датычыцца ўвогуле дапаможнікаў і падручнікаў па фразеалогіі, то вот я хочу сказаць тое, што датычыцца таксама фразеалагічнай школы Івана Яковлевича Лепешава. Вот самае значнае выданне «Фразеалогія сучаснай беларускай мовы» тэарэтычна поўнасцю апісана фактычна ва ўсіх аспектах, што датычыцца семантыкі, марфалагічных асаблівасцей, сінтаксічных, стылістычных асаблівасцей, то вот увесь фразеалагічны фонд атрымаў такое шырокае адлюстраванне ў гэтым яго выданні. Далей вот ідуць ужо прадстаўнікі школы, фразеалагічнай школы Івана Яковлевича Лепешава, калі даследавалі фразеалагізмы па розных фразеалагічных серыях. Пра вартасць гэтага даследавання яшчэ пісаў, ну, і рускі акадэмік Вінаградаў, вот які таксама шырока займаўся фразеалогіяй. Менавіта толькі тады, калі будзе, ну, скажам, атрымана ўсебаковае даследаванне фразеалагізмаў паводле розных аб'яднанняў і серый, тады вот фразеалогія атрымае поўнае сваё апісанне. Ну і вот у прыватнасці таксама сваю працу кандыдацкую я абараняла па фразеалагізмах са структурай спалучэння слоў. Ну і вот сённяшні наш прафесор Мікалай Александрович Данілович свае крокі таксама пачынаў з фразеалогіі, вот, і выдаў такі даведнік «Граматычная характарыстыка фразеалагізмаў». 3 разнавіднасці: назоўнікавыя, прыметнікавыя, прыслоўныя фразеалагізмы атрымалі поўнае развіццё. Ну і вот у сваім выданні «Слова і фразеалагізм у беларускай мове» ён таксама даследаваў розныя аспекты як літаратурнай, так і дыялектнай фразеалогіі. Ну і вот на сённяшні дзень, просто калі, можа, хто будзе цікавіцца гэтым накірункам, то вельмі плённа працуе тая ж самая Вольга Алексеевна Ляшчынская, вот у сённяшнім ужо ракурсе, і таксама выдала дапаможнік «Сучасная беларуская мова, фразеалогія». Ну, працуе, я паўтараю, што ў розных аспектах даследавання фразеалагізмаў. Ну і цяпер вот мы, можа быць, перайшлі ўжо непасрэдна да тых пытанняў, якія датычацца непасрэдна і саміх фразеалагізмаў, у якіх, напэўна, адлюстраваны асоба чалавека,
і тых пытанняў, якія варта ведаць, напэўна, кожнаму, можа, студэнту, вучню на сённяшні дзень, усім тым, хто цікавіцца ці сутыкаецца непасрэдна з фразеалогіяй. Бачыце, у гэтым пытанні адзначана, што фразеалагізмы могуць быць даследаваны з семантычных, марфалагічных, сінтаксічных і стылістычных асаблівасцей. Гэта значыць пытанні, лінгвістычныя пытанні, семантыкі, марфалогіі, сінтаксісу, стылістыкі, яны вельмі цудоўна разглядаюцца на матэрыяле фразеалогіі. Як гэта адбываецца, я зараз пакажу, і, канешне, тыя прыклады, якія я буду прыводзіць у якасці ілюстрацыйнага матэрыялу, яны, канешне, звязаны з асобай чалавека. Увогуле, семантычная характарыстыка фразеалагізмаў. Семантыка ў перакладзе, безумоўна, гэта што? Значэнне. Мы можам разглядаць семантычныя асаблівасці слоў і семантычную парадыгму звычайных слоў, якая ўключае ў сябе такія паняцці, як мнагазначнасць, аманімічнасць, сінанімічнасць, антанімічнасць і варыянтнасць. Гэтыя з'явы, якія разглядаюцца на ўзроўні звычайных слоў. Але на ўзроўні фразеалогіі яны таксама цудоўна фіксуюцца, і фразеалагізмы могуць валодаць гэтымі асаблівасцямі. Перш за ўсё, тыпы фразеалагізмаў па семантычнай злітнасці кампанентаў. Гэтая лінгвістычная, так скажам, уласцівасць характэрная толькі для фразеалагізмаў. У сувязі з гэтым вылучаюцца тыпы фразеалагізмаў па семантычнай злітнасці кампанентаў, фразеалагічныя зрашчэнні, фразеалагічныя адзінствы. Чаму я звярнула на гэтую увагу? Зараз вам скажу, што у аснове такога падзелу ляжыць, канешне, матываванасць, нематываванасць, наяўнасць і адсутнасць унутранай формы. Унутраная форма – гэта той першапачатковы змест, які уласцівы вобраз, які лёг у аснову нейкага фразеалагізма. Але не ўсе фразеалагізмы з'яўляюцца, напэўна, вось такімі матываванымі. У сувязі з гэтым яны дзеляцца на дзве групы – фразеалагічныя зрашчэнні і фразеалагічныя адзінствы. Зрашчэнні – нематываваныя выразы, якія страцілі ўнутраную форму. І на сённяшні дзень сказаць, чаму, напрыклад, абое-рабое – гэта фразеалагізм, які мае значэнне абсалютна аднолькавыя. Сёння вельмі цяжка сказаць, чаму гэтае значэнне абсалютна аднолькавае фіксуецца ў такім гукавым комплексе абое-рабое, або бібікі біць, гультаяваць, незразумела. А вось адзінствы, фразеалагічныя адзінствы – гэта матываваныя выразы, якія маюць такую празрыстую ўнутраную форму. І, напрыклад, фразеалагізмы шыю намыліць, або кату па пяту, або мазоліць вочы, маюць нейкую матываванасць. І у сувязі з гэтым, глядзіце, я тут у слайд уключыла фразеалагічныя адзінствы, то есть фразеалагізмы, значэнне якіх вынікае са значэнняў кампанентаў. Стрэляны вырабей, вопытны чалавек, як дзве кроплі вады, абсалютна аднолькавыя, кракадзілавы слёзы, крывадушныя спачування, або як нібы снег на галаву, пісаць, як курыца лапай, незразумела, варона ў паўлінавых пёрах, чалавек, які хоча, імкнецца паказаць сябе лепшым. Дык вось атрымліваецца, што на сённяшні дзень мы наладжваем такія праекты пры напісанні дыпломных прац са студэнтамі іншых факультэтаў, у прыватнасці са студэнтамі факультэта мастацтва і дызайну. Мы бяром групу фразеалагізмаў, якія адносім да адзінстваў, апісваем іх як лінгвісты, а ўжо мастакі фарміруюць гэтыя малюнкі для таго, каб, скажам, такія фразеалагізмы сталі запамінальнымі з яркай унутранай формай такой. Цяпер наступная з'ява, гэта мы характарызуем зноў жа семантычныя асаблівасці фразеалагізмаў. З'ява мнагазначнасці, звычайна, канешне, яна уласціва словам. На сённяшні дзень мы сцвярджаем, што ў беларускай мове каля 25% слоў з'яўляюцца мнагазначнымі. З'ява мнагазначнасці ўзнікае ў выніку дзеяння закона эканоміі моўных сродкаў. І, скажам, зноў жа, даследуючы з'яву мнагазначнасці,
мы давалі таксама курсавыя дыпломныя працы студэнтам, і на аснове гэтага зроблены абсалютна правільныя вывады аб тым, што недзе 25% фонду лексічнага з'яўляюцца мнагазначнымі. Аказваецца, фразеолагізмы таксама валодаюць з'явай мнагазначнасці, але ў трошкі ў меншай колькасці. Каля 15% фразеолагізмаў уступаюць у адносіны мнагазначнасці. Але ведаеце, што з'ява мнагазначнасці ў фразеологіі яна развіваецца трошачкі іншымі шляхамі, і там ёсць свае крытэрыі, якія вылучыў той же прафесор Іван Яковлевич Лепішаў у сваім падручніку, фразеологія сучаснай беларускай мовы, крытэрыі адрознення значэнняў мнагазначных слоў. Скажам, калі з'ява мнагазначнасці ў словах размяркоўваецца такім чынам, што словы могуць мець там і 2, і 3, і 10, і 20 значэнняў, то сярод фразеолагізмаў асноўная маса з іх з'яўляюцца двухзначнымі, зыходзячы з тых жа фразеолагічных слоўнікаў, напрыклад, як фразеолагізм абрастаць мохам, або фразеолагізм раз'яўляць рот, ён рэалізуе 6 значэнняў, яны таксама тут паказаны на слайдзе. У цэлым, канешне, і першы, і другі фразеолагізм, ён арыентаваны на чалавека. З'ява аманімічнасці таксама распаўсюджваецца на фразеологію, але абсалютна не ў той меры і ступені, як гэта рэалізуецца ў словах. Увогуле фразеолагізмаў у мове амонімаў, канешне, невялікая колькасць, і у гэтым двухтомным выданні фразеолагічнага слоўніка Івана Яковлевича Лепішава толькі 2 фразеолагізмы са сваімі паказчыкамі аманімічнасці лічацца амонімамі. Там абсалютна іншыя крытэрыі адрознення амонімаў. Значыць, першы фразеолагізм «Зялёная вуліца», першае значэнне «Строй салдат са шпіцрутанамі». Гэты фразеолагізм, гэтае першае значэнне на сённяшні дзень ужо устарэлае, таму што яго семантыка мае такое значэнне. Калі чалавек у нечым правініўся, то яго прапускалі праз строй салдат, у кожнага ў руках з іх быў гэты шпіцрутан, ён звычайна быў зялёнага колеру, і ўжо прайшоўшы праз гэты строй, канешне, чалавек атрымліваў па поўнай праграме. І зялёная вуліца – гэта свабодны шлях без перашкод, і на сённяшні дзень гэтае значэнне фіксуецца. І фразеолагізм, адным словам, добры, варты ва ўсіх адносінах, і другое значэнне, адным словам, ужываецца як пабочнае слова, карацей кажучы, завяршаючы сказаны. Скажам, адным словам, гэта ўсё прайшло без перашкод. Далей, з'ява сінанімічнасці, яна таксама фіксуецца ў фразеолагізмах. Ведаеце, што гэта вельмі цікавая з'ява. Фразеолагізмы, сінонімы, дарэчы, якія на ўзроўні слоў абазначаюць тыя самыя або блізкія паняцці, але складаюць з розных кампанентаў і адрозніваюцца значэннем ці адценнем у значэнні. Напрыклад, сінанімічны рад фразеолагізмаў са значэннем спрытна, хітра, ашукаць, падманваць уключае аж 30 фразеолагізмаў. Абводзіць вакол пальца, абуваць у лапці, вадзіць за нос, дурыць галаву, пускаць пыл у вочы і цэлы іншы сінанімічны рад. Цікава, фразеолагічная сінанімія, канешне, адрозніваецца ад лексічнай. Самы вялікі сінанімічны рад у фразеологіі утвараюць фразеолагізмы са значэннем вельмі многа, аж 55 адзінак, хоць адбаўляй, ад пуза да гібелі і гэтак далей. Але ў сінанімічны рад уключаюцца фразеолагізмы рознай стылявой афарбоўкі, прыналежнасці, гэта заканамерная з'ява. Ведаеце, што я, напрыклад, сінанімічныя рады мяне цікавілі асаблівасці рэалізацыі фразеолагізмаў сінонімаў у мове твораў розных пісьменнікаў. У прыватнасці, напрыклад, я даследавала з'яву сінанімічнасці ў мове твораў Янкі Купалы. Значыць, аналізавала ўсе, выпісвала фразеолагізмы з яго твораў, якія ён выкарыстоўваў, групавала іх і безумоўна, ужо падлічвала, якая колькасць фразеолагізмаў выкарыстоўвалі класікі беларускай літаратуры.
Безумоўна, калі для абазначэння там аднаго і таго ж паняцця яны ўвесь час выкарыстоўваюць розныя фразеалагізмы, гэта таксама сведчыць аб узроўні пісьменніка. Ну, і вот, ну, не то, што на жаль, але тым не менш, калі я даследавала сінанімічныя рады ў мове твораў Янкі Купалы, то, скажем, самы вялікі сінанімічны рад у яго аказаўся ў фразеалагізму, які рэалізуюць значэнне памерці. Ну, можа быць, ведаеце, што, канешне, гаворачы пра асобу Янку Купалу, да, пра тое, што ён пісаў, як пісаў, у якія часы, можна сведчыць пра тое, што, ну, з розных бакоў гэты сінанімічны рад аказаўся такім вялікім. Па-першае, канешне, смерць – гэта абавязковая спадарожніца лёшу чалавека, і таму гэты матыў смерці так часта ўзгадваўся пад пяром пісьменнікаў. Але смерць, безумоўна, бывае рознай. Да? Яна можа быць трагічнай, гераічнай, там, неспадзяванай і гэтак далей. Таму, напрыклад, такое кола фразеалагізмаў, як галавою легчы, бачыце, тут вот ужо, напэўна, такая смерць гераічная, або легчы касьмі, або легчы ці спаць навекі ў зямлю, зямельку, магілу, пайсці да Абрагама на піва, пайсці на той свет, палажыць голаў, палегчы галавою, пасці крыжам, сысці ў магілу, у зямлю на вечныя госці, легчы трупам, смерці акрыцца, не дыхаць, заснуць навекі, заснуць у магіле, голаў злажыць, знайсці дамавіну, знайсці вечнае спачыванне і гэтак далей. То есть вот такі вот, бачыце, сінанімічны рад. Ну, аналагічна даследуючы творчасць Якуба Коласа, таксама прыйшла да той высновы, што аўтар выкарыстоўваў і нейкія фразеалагізмы, узятыя непасрэдна з народнай мовы, якія ўжо тыя бытавалі ў літаратурныя мовы. Таму з'ява вот сінанімія, яна так прадстаўлена. Ну і вельмі, ведаеце, што, скажем, калі пісьменнікі пішуць творы на сённяшні дзень, прачытаць той жа слоўнік фразеалагічны, дзе у кожным слоўнікавым артыкуле, калі фразеалагізм уступае ў сінанімічныя адносіны, то прыводзіцца цэлы шэраг гэтых фразеалагізмаў. Да? Таму вот такая з'ява, якая з'яўляецца, канешне, станоўчай, як увогуле для лексікі, таму што мы ведаем, чым большая колькасць слоў бытуе ў мове, чым большая колькасць сінонімаў, тым багацейшая мова. Тое ж самае можна сказаць і пра сінанімічны рад фразеалагізмаў. Ну, урэшце рэшт, з'ява антанімія, яна таксама фіксуецца ў фразеалагізмах, але у антанімічныя адносіны уступаюць не самі фразеалагізмы, а іх значэнне. Да? У штыкі, напрыклад, крайне варожа, з непрыязню і з абдымкамі прыветна гасцінна сустракаць каго-небудзь. Антанімізуюцца самі значэнні. Далей для фразеалогіі характэрна з'ява і варыянтнасці. Да? Як бачым, гэтая з'ява варыянтнасці пераважае на ўзроўні слоў, яна бывае, і на ўзроўні фразеалагізму. Што такое варыянтнасць? Да? Гэта здольнасць слова ўжываць у той ці іншай форме, якая афіцыйна зафіксавана. Скажам, варыянты слоў могуць існаваць на розных узроўнях моўнай сістэмы. Могуць быць лексічныя, там і граматычныя, і фанетычныя, і словаўтваральныя. І гэтая ж самая з'ява назіраецца на ўзроўні фразеалогіі. І, скажем, вот вельмі добрае заданне, я вельмі люблю даваць яго студэнтам, калі вот выбіраю пэўную колькасць фразеалагізмаў і прашу, вызначце тыпы варыянтнасці. У гэтым выпадку яны павінны ведаць не толькі валодаць звесткамі па фразеалогіі, але і па іншых раздзелах лінгвістыкі. Скажем, лексічныя варыянты, да, заўважаюцца тады, калі мы пэўныя кампаненты фразеалагізма можам замяняць іншым словам. Свет завязаць, свет засланіць. Марфалагічныя варыянты, калі у кампаненце фразеалагізма ёсць некая разнавіднасць лікавая, склонавая, з глузду, з глуздоў з'ехаць або стаяць у вачах, у вачу. І словаўтваральныя, калі адрозніваецца некі словаўтваральным фармантам, суфіксам ці прыстаўкай, танцаваць ад печы, ад печкі. Або фанетычныя адрозніваюцца
гукам «каціся ў каўбасой» ці «кіўбасой кроў льецца» ці «і льецца». Акцэнтныя адрозніваюцца месцам націску «калом» ці «колам». Акцэнтна-фанетычныя адрозніваюцца і месцам націску і фанетычным «рваць», «бакі» ці «бокі». Канструктыўна-колькасныя здольнасць фразеалагізмаў ужывацца ў поўным або скарочаным выглядзе «кусаць локці», «кусаць сабе локці». І камбінаваныя адрозніваюцца спалучэннем двух і больш разнавіднасцей вар'іравання. Мы можам сказаць «скура, шкура ды косці», «адна скура, шкура ды косці». Адрозніваецца канструкцыяй, можа ўжывацца без слова «адна», і «скура, шкура» фанетычныя. І так дапушчальна. Ну вот мы пра семантычныя асаблівасці фразеалагізмаў пагаварылі. Таксама фронт працы ў фразеалогіі дастаткова вялікі і вельмі цікавы. Цяпер фразеалагічны могуць разглядацца з марфалагічных асаблівасцей, да? Мець марфалагічныя асаблівасці. Што такое марфалагічныя асаблівасці? Вот, гэта здольнасць фразеалагізмаў, канешне, суадносіцца з той ці іншай часцінай мовы, таму што акрамя лексічнага значэння яны ўсе валодаюць і граматычнае або ці катэгарыяльнае значэнне, або здольнасць у залежнасці ад таго, што яны абазначаюць, уступаць у сувязі з пэўнай часцінай мовы. Ну вот, як я вам паказала ў прыкладзе, фразеалагізм «начная зязюля», да? Мае значэнне прадметнасці, валодае катэгорыямі роду, ліку, склону, гэта назоўнікавы фразеалагізм. У сувязі з гэтым, вот, паводле суадноснасці з часцінамі мовы, мы усе фразеалагізмы дзелім на наступныя групы. Назоўнікавыя, да? І вот у арсенале назоўнікавых фразеалагізмаў у нас, дарэчы, абаронена нават кандыдацкая дысертацыя па гэтай структурнай разнавіднасці. Вельмі вялікая асноўная маса фразеалагізмаў назоўнікаў, яны якраз там накіраваны на чалавека, да? Яны абазначаюць асобу чалавека з самых розных бакоў, у самых розных сітуацыях. Божая авечка, вельмі пакорлівы чалавек, Божий дуванчык, стары нядужы чалавек, малая сошка, нязначны неўплывовы чалавек, і цар, і бог, і воінскі начальнік, самае галоўнае начальства, і жук, і жаба, кожны чалавек, стрэляная птушка, вельмі вопытны, спрактыкаваны чалавек. Но гэта толькі маленечка доля з таго, што уяўляюць назоўнікавыя фразеалагізмы, да? Ну і, безумоўна, у разрадзе гэтых назоўнікавых фразеалагізмаў можна вылучыць вялікая колькасць падгруп семантычнага характару, якія характарызуюць чалавека ці са станоўчага, ці з адмоўнага боку, характарызуюць паводле яго роду дзейнасці, паводле заняткаў, паводле адносін з іншымі людзьмі. І, як бачыце, вот як вызначыць прыналежнасць, што фразеалагізм з'яўляецца назоўнікавым. Па значэнню, па семантыцы, апорнае слово «чалавек», «чалавек», або тут начальство, «чалавек». Безумоўна, мы адносім яго да групы назоўнікавых. Другая група – гэта прыметнікавыя фразеалагізмы, да? Гэта тыя фразеалагізмы, якія паводле значэння суадносяцца з прыметнікам. Ну, безумоўна, таксама бачым вот іх гэтую антрапацэнтрычную накіраванасць, фактычна асноўная маса звязаны з характарыстыкай чалавека. У гарачай вадзе купаны, вельмі запальчывы, нястрыманы, аршын з шапкай, малы, невысокі, нізкарослы, адным лыкам шытыя, вельмі падобныя адзін да аднаго, уболевага цяля украў, горшы за іншых, вады не замуціць, вельмі ціхі, пакорлівы, зямля ненаедная, прагны, скупы, ні да танца, ні да ружанца, ні на што не здатны, неумелы, двойчы паўтарыла, вады не замуціць, да. Вось, то есть фразеалагізмы, як правіла, і сінтаксічная роля у іх тады будзе так, як прыметніка, ці азначэнне, ці выказніка. Вялікая група дзеяслоўных фразеалагізмаў, якія, як правіла, характарызуюць ужо, напэўна, дзеянне чалавека, узаемаадносіны паміж людзьмі, скажем, такія выразы, як валодаць пяром, умець свабодна і выразна выказваць думкі, есці свой хлеб, жыць самому, зарабляючы на хлеб, на чужым гарбу ў рай ехаць, карыстаючыся плёнам чужой працы, дамагацца сваёй мэты, несці свой крыж, развязаць сабе свет, тачыць лясы. Значэнне гэтых фразеалагізмаў тлумачыцца дзеяслоўным кампанентам, як бачым, і таму вот яны адносяцца да гэтага разраду. Ну, дарэчы, дзеяслоўныя фразеалагізмы
як бы у нас гэта пакуль што на сённяшні дзень свабодная такая ячэйка, у нас няма саліднай такой працы на ўзроўні, скажем, кандыдацкай дысертацыі, дзе поўнасцю былі ахарактарызаваны дзеяслоўныя фразеолагізмы ва ўсіх іх асаблівасцях. Таму вот, ну, скажем, задзел таксама на будучае. Ну і ёсць група прыслоўных фразеолагізмаў, іх трошкі менш у параўнанні з іншымі разрадамі, да? Значэнне вот тлумачыцца такім спосабам, напрыклад, як з ланцуга сарваўшыся, вельмі хутка, як кот наплакаў, як жару ухапіўшы. Ну, дарэчы, вельмі цікавы фразеолагізм, уласна беларускі, паводле паходжання, як жару ухапіўшы. Калі я, напрыклад, сёння студэнтам пытаю у студэнтаў, а як вы лічыце, вот, як на аснове чаго мог скласціся гэты фразеолагізм, як жару ухапіўшы? Ну, няма сёння той рэаліі, якая тлумачыць паходжанне гэтага фразеолагізма. А на самай справе сэнс гэтага фразеолагізма, вельмі хутка спяшаючыся, вынікае з наступных абставін. Значыць, раней, калі у карыстанні не было запалкаў, не было чым адразу развесці вогнішча, а людзі палілі ў печах, то вельмі часта рабілі так, каб пакінуць гэты жар да самай раніцы ў печы, да? Для таго, каб, ну, не траціць запалак ці іншым спосабам не распальваць гэты агонь. Дык вось гэты жар захоўваўся да раніцы. І бывала вельмі часта так, калі сусед, прачнуўшыся, паглядзеў, ага, няма жару ў печы яго, бег да суседа і пазычаў у яго, браў гэтыя вугельчыкі ў рукі і хутчэй спяшаўся дадому, спяшаўся вельмі хутка, таму што да, у руках цяжка было перакідваць гэты жар і ўжо прыносіў і распальваў сабе ў печы. Ну, безумоўна, на сённяшні дзень няма гэтай рэаліі, таму значэнне гэтага фразеолагізма, на жаль, вот калі пытаем у групе студэнтаў, што такое, ну, не ведаем. Вот, таму тлумачамі сапраўды атрымліваецца дастаткова так цікава, ну і зноў жа атрымліваем уяўленне пра тое, як жылі людзі, як узаемадзейнічалі паміж сабой, да, як наведвалі адзін аднаго. Вот атрымліваецца зноў жа такая цікавая моўная карціна свету. Або як у юн на гарачай патэльні, сяк так на касяк, абы не па-людску. Люблю гэты фразеолагізм, які вот і на сённяшні дзень часта выкарыстоўваецца з азначэннем рабіць як папала, абы як не дбала. Група прыслоўных фразеолагізмаў. Ёсць яшчэ так званая вельмі цікавая група мадальных фразеолагізмаў. Значэнне іх такое, што яны перадаюць адносіны таго, хто гаворыць да зместу выказвання. У сінтаксісе мы іх называем як пабочныя словы. Само сабой зразумела, чаго добрага, што праўда, то праўда, як відаць, уласна кажучы, вядомая рэч. То есть такія вот фразеолагізмы, якія, можа быць, не валодаюць вот той вобразнасцю, якая уласціва фразеолагізмам. Ну і рэшце-рэшт ёсць група выклічнікавых фразеолагізмаў, якія выражаюць розныя пачуцці і волевыяўленні, ціпу на язык, дай Бог, Божа мой літасцівы, каб язык адсох, падумаць толькі. Ну, вельмі часта выкарыстоўваюцца людзьмі, напэўна, у самых розных сітуацыях, ну і, канешне, занатоўваецца ў творах мастацкай літаратуры. Вот, ну і вылучаецца група яшчэ вот фразеолагізмаў несуадносных з часцінамі мовы, таму што іх значэнне, бачыцца, вот тлумачыцца не нейкім адным апорным словам, а, напрыклад, шкура гарыць, хто-небудзь залішне рухавы, неспакойны, цэлым выразам, таму суаднесці такі фразеолагізм з нейкай часцінай мовы, ну, немає тут ніякіх падстаў, і вот яны адносяцца да гэтай групы. Ну, вот таксама такія фразеолагізмы, якія фіксуюцца ў літаратурнай і дыялектнай мовах. Гэта, вот, бачыце, марфалагічныя асаблівасці фразеолагізмаў, дастаткова цікавыя, і вот яшчэ раз паўтаруся, вот усе гэтыя лінгвістычныя з'явы, пра якія можна гаварыць на ўзроўні слоў, мы апісваем і ў фразеалогіі. Цяпер сінтаксічныя асаблівасці фразеолагізму. Да? Сінтаксіс, вы ведаеце, напэўна, да, раздзел мовазнаўства, які вывучае словазлучэнні і сказы. Да? Дык вось фразеолагізмы, яны таксама маюць пэўную структуру, выконваюць пэўныя сінтаксічныя функцыі, і
і, канешне, маюць пэўную спалучальнасць са словамі. І гэта таксама вельмі цікавыя тры накірункі. Вот, напрыклад, што датычыцца структуры фразеолагізмаў. Яны могуць суадносіцца з трыма структурнымі разнавіднасцямі, трыма: словазлучэнне, спалучэнне і сказ. Ну і вот, дарэчы, фразеолагізмы са структурай словазлучэння, яны, канешне, нагадваюць вядомыя ў сінтаксісе адзінкі, і вельмі часта, напрыклад, аналізуючы фразеолагізмы паводле будовы са студэнтамі, вот мы азначаем той факт, што структуры словазлучэння маюць тыя фразеолагізмы, у якіх галоўны кампанент можа выражацца дзеясловам, напрыклад, апускаць рукі або бачыць на вылёт, назоўнікам першая скрыпка, той свет, і займеннікам, прыметнікавыя, нячысты на руку, лёгкі на нагу, лічэбнікавыя, напрыклад, 7 карабоў, 30 сярэбранікаў, займеннікавыя, яны нерэгулярныя мадэлі ўтвараюць сам па сабе, сам сабой, прыслоўныя, галоўны кампанент прыслоўя ці дзеепрыслоўя вышэй галавы, склаўшы рукі. Вот. Гэта фразеолагізмы словазлучэння. Ну, дарэчы, вот хочу таксама сказаць, што вот гэтыя тры структурныя разнавіднасці фразеолагізмаў таксама знайшлі шырокае адлюстраванне у асобных манаграфіях і ў абароненых дысертацыях. Фразеолагізмы са структурай скажа і спалучэння, пра іх ніжэй трошкі буду гаварыць. А вось папярэдняе словазлучэнне тэма пакуль яшчэ да канца не распрацавана. Таму таксама добрая тэма для дысертацыі. Фразеолагізмы са структурай сказа дзеляцца на такія разнавіднасці: двухсастаўныя неразвітыя сказы, язык свярбець, вушы вянуць, галава балець, або двухсастаўны развіты сказ, свая вош укусіць, чорная кошка прабегла, аднасастаўныя безасабовыя сказы, напрыклад, адлягло ад душы, кружыцца ў галаве, і абагульнена-асабовыя сказы рознамадэльныя яны ў нас. Нерасчлянёныя сказы ў выглядзе нерасчлянёнага сказа могуць існаваць, што і казаць, і сказы структурна арганізаваны як даданыя часткі, напрыклад, куды вочы глядзяць, дзе ракі зімуюць, ну і іншыя. Ну і ўрэшце рэшт трэцяя структурная разнавіднасць фразеолагізмы спалучэнні. Гэта такія выразы, у якіх няма ні граматычна галоўнага, ні граматычна залежнага кампанента. Утвараюцца па розных схемах. Вот, напрыклад, першая пад бокам з носам, другая разнавіднасць потам і кроўю, трэцяя са структурай параўнальнага звароту, як пчала. Далей трохкампанентныя фразеолагізмы душа ў душу, чатырохкампанентныя фразеолагізмы секунды на секунду, і якія пачынаюцца часціцамі ні, ні мёд, ні ў нос, ні капейкі. Вось. Цяпер наступная разнавіднасць. Вот фразеолагізмы, яны не так-то лёгка кантактуюць са словамі кантэксту і уступаюць у сувязь па-рознаму. І вот у сувязі з гэтым вылучаецца тры такія разнавіднасці. Фразеолагізмы з адносна свабодным значэннем, яны дастаткова лёгка уступаюць у сувязь з рознымі словамі. З канструктыўна абмежаваным значэннем, вот, напрыклад, патрабуюць пасля сябе пэўнай склонавай формы, абвесці вакол пальца каго, і з валентна абмежаваным фразеолагізмам значэннем вельмі цікавыя адзінкі. Тут часта, напрыклад, і тыя ж самыя студэнты робяць памылкі. Калі, напрыклад, я гавару фразеолагізм «грошай куры не клююць», то у кампанентны склад уваходзіць толькі выраз «куры не клююць», а грошай – гэта прыфразеалагічнае слова, таму што яно рэалізуе сваё слоўнікавае значэнне. Або, напрыклад, Богу душою не вінаваты. Не вінаваты рэалізуе слоўнікавае значэнне, а сам фразеалагізм Богу душою абсалютна не ў чым. Вось. Ну і фразеалагізмы, канешне, здольны выконваць у сказе пэўную сінтаксічную функцыю. Калі студэнты вывучаюць сінтаксіс, то заўсёды даследуюць пытанні, звязаныя з галоўнымі даданымі членамі сказа, дзейнікам, выказнікам, дапаўненнем, азначэннем, акалічнасцю. Вот гэтымі асаблівасцямі, канешне, валодаюць фразеалагізмы, і яны складаюцца з некалькі кампанентаў, але заўсёды выступаюць у ролі аднаго і таго ж членага сказа. Напрыклад, і сінтаксічная роля фразеалагізмаў ужо
залежыць ад таго, з якой часцінай мовы яны суадносяцца. Калі гэта назоўнікавыя, у ролі розных членаў сказа, як, напрыклад, вот показала я, як паводзіць сябе фразеологізм «бабіна лета». У ролі дзейніка першы сказ, была часіна бабінага лета, часіна якая азначэння, канец чаго дапаўнення, і у ролі акалічнасці. Тое самае прыметнікавае у ролі выказніка азначэння, дзеяслоўныя часцей за ўсё у ролі выказніка, прыслоўныя у ролі акалічнасці, мадальныя у ролі пабочных канструкцый, выклічнікавыя ўтвараюць нерасчлянёны сказ, ну і несуадносныя ў функцыі галоўнага члена бесасабовая сказа. Вельмі прыдатны матэрыял, вот, можа быць, я так гавару спантанна і хутка, але калі вырашаем пытанне сінтаксісу, то вызначэнне сінтаксічнай ролі фразеологізмаў фарміруе вот гэтыя уменні і навыкі. Ну і ўрэшце рэшт, вот глядзіце, апошні накірунак стылістычная характарыстыка фразеологізмаў. Што такое стылістычная характарыстыка фразеологізмаў? Вот у сэнсавую структуру фразеологізма уваходзяць два кампаненты: стылістычнае значэнне і фразеологічнае значэнне. То стылістычнае значэнне у сваю чаргу складаецца з двух кампанентаў. Гэта экспрэсіўна-ацэначная афарбоўка, якая надае вот фразеологізму, ці фразеологізм валодае там здольнасцю ацэначнасць. І, дарэчы, у фразеологічным слоўніку, вот нават калі проста я адкрыю любы фразеологізм, то даецца вот гэтая характарыстыка экспрэсіўна-ацэначная, калі яна прысутнічае, і функцыянальная стылявая, якая паказвае на стыль выкарыстання фразеологізмаў. Напрыклад, фразеологізм у вырай збірацца мае паметачку размоўны, гутарковы, належыць гэтаму стылю. Вось. І, адпаведна, віды экспрэсіўна-ацэначнай афарбоўкі, да, яны заўсёды указваюцца пры фразеологізме. Адабрэнне, напрыклад, да сэрца залатыя рукі, неадабрэнне, браць на понт, высмокваць сокі, іранічнасць, жартаўлівасць, пагардлівасць, грубасць. І атрымліваецца, што ва ўсе, напэўна, моманты, выпадкі свайго жыцця, вось гэтая, калі мы выкарыстоўваем фразеологізмы, то вось гэтую эмацыянальна-экспрэсіўную ці ацэначную афарбоўку мы можам праілюстраваць праз выкарыстанне такіх фразеологізмаў. Ну, а што датычыцца стылявой афарбоўкі, то фразеологізмы ў гэтым выпадку дзеляцца на функцыянальна замацаваныя за пэўным стылем і функцыянальна незамацаваныя за асобным стылем. І таму у залежнасці ад сітуацыі, дзе мы выкарыстоўваем той ці іншы фразеологізм, мы можам ужыць размоўныя ці гутарковыя яны называюцца, прастамоўныя фразеологізмы, канешне, не ў кожнай сітуацыі выкарыстаеш, ну і, безумоўна, кніжныя фразеологізмы. А вось група фразеологізмаў функцыянальна незамацаваным за асобным стылем, тыпу як белая пляма, біць крыніцай, глядзець у корані, граць першую скрыпку, скажам, яны выйшлі ўжо з адзення пэўнага стылю і могуць выкарыстоўвацца ў самых розных стылях. Ну вось гэта прыкладна тая характарыстыка, якую атрымліваюць фразеологізмы, і я паўтараю, вельмі прыдатны матэрыял для набыцця лінгвістычных уменняў і навыкаў па самых розных раздзелах. Ну і ўрэшце рэшт, вот наше апошняе пытанне, семантычныя групы фразеологізмаў са значэннем асобы. Ведаеце што, канешне, як я ўжо на пачатку гаварыла, што ў цэнтры фразеалогіі, і гэта не проста такі голы сказ, знаходзіцца чалавек, да? Менавіта пры характарыстыцы фразеологізмаў самых розных серый, самых розных накірункаў, асноўная маса даследчыкаў прыходзіць да той высновы, што сапраўды ў цэнтры фразеологізмаў знаходзіцца чалавек, які характарызуецца самых розных бакоў існавання. Менавіта праз гэтыя фразеологізмы прадстаўлена поўная карціна жыцця, не толькі беларуса, але і ўсіх людзей. І я вам прапаную трошки, аналізуючы фразеологізмы з гэтага накірунку, я вам прапаную тэматычную такую класіфікацыю, яна можа быць носіць дастаткова
пакуль што суб'ектыўны характар, да? Але менавіта гэтыя групы прапанаваныя даюць уяўленне пра вобраз чалавека увогуле і беларусаў у прыватнасці. Можа быць, сюды вот у гэтыя групы ўключаны фразеолагізмы і дыялектныя, і літаратурныя. Скажем, з цягам часу фразеологія трошки змяняецца, але ў сваёй аснове чалавек заўсёды застаецца верным тым сфарміраваным нормам і правілам, якія на працягу стагоддзяў фарміраваліся, напэўна, яго. Да? Ну вот першая група фразеолагізмаў на іменні чалавека. Да? Я просто назвала гэтыя групы, але ўнутры кожнай групы мы можам вылучыць вялікую колькасць падгрупаў, якія характарызуюць чалавека з самых розных бакоў. Но перш за ўсё глядзіце на іменне чалавека. Тыя фразеолагізмы, якія прывожу ў якасці прыкладаў. Абсевак у полі, не варты чалавек, варона загуменная, нерастаропны чалавек, гаспадар свайго слова, чалавек, у якога слова не разыходзіцца са справай, рыцар журботнага вобраза, наіўны, бясплённы летуценнік, цямці-лямця, няспрытны мародлівы чалавек, чортам падшыты, дрэнны, хітры чалавек, рыцар без страху і дакору, смелы, великадушны чалавек. Унутры ўжо от усіх гэтых найменняў, якія ў нас ёсць, мы можам вылучыць як станоўчыя найменні, так адмоўныя, да, якія характарызуюць там збоку рысаў нейкіх характараў і гэтак далей. Ну, але тым не менш, вот гэтая групка найменні чалавека, яна вельмі шматлікая, да, і прадстаўлена вялікай колькасцю фразеолагізмаў. Ну, вот з 7000 фразеолагізмаў літаратурнага фонду, ну, я тут уключала яшчэ і фразеолагізмы дыялектныя, то, конечно, у меня атрымалася недзе 10 стороночак друкаванага тэксту адных гэтых фразеолагізмаў, якія ўключаюць найменне чалавека. Другая група – знешні выгляд і фізічныя дадзеныя. Сюды ўключаюцца знешнасць, абутак, фізічны стан, зрок, слых, сон. Дыялектны фразеолагізм, напрыклад, 2 метры сухастою, вельмі высокі і худы. Чыста свіную акадэмію скончыў, няхайны чалавек, мэтр з шапкай і на каньках, вельмі малы, невысокага росту. Мёд з малаком, гэта ўжо літаратурны, вельмі прыгожы. Што ў касцелі, то ў пасцелі, на кім адно і тое ж самае адзенне на ўсе выпадкі жыцця. Вельмі пашыраны фразеолагізм у нас на тэрыторыі Гродзеншчыны. І, скажем, вот нават у асяроддзі членаў сваёй кафедры часта на дзяцей кажам, там, што ў касцелі, тое ў пасцелі, адно і тое ж, да, порах сыплецца, хто-небудзь вельмі стары, слабы. Ну, увогуле, у межах гэтай групы я вылучала шматлікія падгрупы, фразеолагізмы, якія характарызуюць там знешнасць чалавека, брудны, высокі, змрочны, прыгожы, абутак, адзенне, добрае, дрэннае адзенне, фізічны стан, здаровы, моцны, слабы, худы, кульгавы, насаты, зрок, глядзець, бачыць і не бачыць нешта, слых, як чуе, сон, як спіць, не спіць. Ну, дарэчы, як адносіцца да ежы, да напояў. Гэта вот усе, скажем, знешні выгляд і фізічныя дадзеныя могуць быць згрупаваны ў гэтыя падгрупкі. Так, далей, роднасныя адносіны, сям'я, вельмі шырокая група фразеолагізмаў, да, скажем, вот такія выразы, як дарагая палавінка, жонка ці муж, плоць і кроў. Дыялектны фразеолагізм майго сабакі, цёткі, дваюродны дзядзька, вельмі далёкая радня. Рэдзьку есці, дрэнна жыць у сям'і, вылятаць з гнязда, пакідаць родны дом, станавіцца самастойным у жыцці. Як бачыце, тут і найменні сямейных адносін, і ўзаемаадносіны паміж сям'і. Таксама ў межах гэтай трэцяй групы вылучаны дастаткова розныя падгрупы, ну і ў цэлым характарызуюць усе тыя ўзаемаадносіны, якія характэрны для сям'і, і, ну, яны, конечно, бываюць розныя. Да. Наступная падгрупа якасці рысы характару чалавека. Бот-боту пара, абсалютна аднолькавыя. І сячэ, і палец, вельмі знаходны ў размове. Падабаецца мне гэты фразеолагізм. На вуснах мёд, а на сэрцы лёд. Хто-небудзь вельмі знешне далікатны, ветлівы, ад-спад сцішка робіць дрэннае. Ні ў салдаты, ні ў матросы не падмазваць калёсы. Фразеолагізм таксама, які ўжываецца тут у нас на Гродзеншчыны. Будзе тапіцца і вады не пазычыць, вельмі скупы, або падшыты лісіцай, вельмі хітры, ужо фразеолагізм літаратурны
рознай мовы. Ну, увогуле якасці рысы характару могуць быць характарызаваны чалавеку з боку аднолькавасці ці падабенства, непадабенства, балбатлівасці, баязлівасці, бесхарактарнасці, ганарлівасці, дабрыні, спагады, жорсткасці, злосці, кепскі, добры, маўклівы, пакорлівы, сарамлівы, скупы, хцівы, упарты, хітры. І вот гэта тое, што я проста лічу, ну, не лічу, а тое, што вот паказваю, якія фразеолагізмы існуюць і што яны могуць абазначаць. Далей, маўленчая дзейнасць чалавека прадстаўлена таксама рознымі фразеолагізмамі: біць кулакамі ў грудзі, вельмі горача, настойліва даводзіць, праўду рэзаць, паклаўшы руку на сэрца, не ў плот, не ў гарод, хто ў лес, хто пад дровы, сыпаць як боба. Увогуле маўленчая дзейнасць, да, прадстаўлена таксама шматлікімі падгрупамі: гаварыць, напрыклад, адкрыта, шчыра, без светак, бязладна, недарэчна, гучна, даспадобы гаварыць, нязладжана, пастаянна, паступова, гаварыць з некім, гаварыць непрыемнае ці прыемнае, гаварыць пустое, гаварыць і зневажаць, лаяцца, пляткарыць, прасіць. Ну, просто бясконцыя вот тэматычныя групы, і ўсё гэта таксама прадстаўлена арсеналам фразеолагізмаў. Наступная групка маўчання: браць рот на замок, язык да зубоў прымёрз, закрываць рот, свае слова адлажыць на потым, не ачарніць, не абяліць, як рыба. Ну, маўчанне, канешне, таксама прадстаўлена рознымі працэсамі, да, вот, і розныя вобразы пакладзены ў аснову гэтых фразеолагізмаў. Далей, наступная тэматычная група, якая характарызуе асобу чалавека, гэта працоўная дзейнасць. Ну, безумоўна, праца – гэта тое, што суправаджае чалавека ўсё жыццё з нараджэння і да смерці. Працаваць можна па-рознаму: не разгінаць спіны старанна, праз 5 на 10 абы як, аж пуп трашчыць, на авось ды нябось, сагнаць 7 патоў, круціць вала за хвост, як картаджнік, з рыпам і скрыпам працаваць. Канешне, формы працы дастаткова розныя на сённяшні дзень у кожнага з нас. Нехта старанна працуе, нехта абы як працуе. І вот гэта занатавана таксама ў вялікай колькасці фразеолагізмаў з такімі групамі, як працаваць марудліва, многа, старанна, цяжка, напружана, абдумана, разумна, талкова, дрэнна, без старання, заадно, адразу, лёгка, насуперак жаданню і іншыя падгрупы. Далей, бяздзейнасць. Ну, чалавеку характэрна такая рыса, як, напэўна, гультайства, бяздзейнасць. Прадстаўлена такімі фразеолагізмамі: біць лынды, чакаць змора пагоды, вераб'ям долі паказваць, сабакам хвасты круціць, палец аб палец не ўдарыць, дурна клеіць. Фразеолагізмы, як бачым, больш такога гутарковага стылю і плану, ну і таксама прадстаўлены рознымі падгрупкамі. Наступная група інтэлект і псіхіка, паводзіны чалавека, узаемаадносіны паміж рознымі групамі насельніцтва, паміж людзьмі асобнымі і паміж калектывам. Мазгі вараць, не лыкам шыты, ні богу свечка, ні чорту качарга. Ёсць у польскай мове гэты фразеолагізм, да? Без цара ў галаве, як у полі вецер, ні бэ, ні мэ, ні кукарэку, а будь у лапці. Ну, таксама вот прадстаўлены ўзаемаадносіны, да, і рознага характару: ушаноўваць кагосьці, помніць, забываць, ведаць, не ведаць, прадбачыць, ацэньваць, прабачыць, ліслівіць, хітраваць, ашукваць, плакаць і іншыя. Эмоцыі і пачуцці чалавека. Звычайна эмоцыі і пачуцці чалавека могуць быць адлюстраваны праз абурэнне, гнеў, праз зайздрасць, захапленне, праз здзіўленне, злосць, каханне, праз пагарду. Ну вот, адпаведна, выразы: каб вочы мае не бачылі, валасы на сабе рваць, вочы на лоб лезуць, ёсць Бог на свеце, душа крывёю абліваецца. 11-я група ўзаемаадносіны таксама прадстаўлена рознымі фразеолагізмамі: на пабягушках, хадзіць па струнцы, сцерці ў кіслы яблыкі, вухам не весці, вымотваць душу, уядацца ў пячонкі, прымываць мазгі. Напэўна, вот, калі вымаўляеш гэтыя фразеолагізмы, да, то адразу вымаўлёваецца тое кола людзей,
ну, з якімі, напэўна, кантачыш, і, можа быць, вот гэтыя фразеалагізмы будуць якраз да месца. Далей, фразеалагізмы, якія абазначаюць рух перамяшчэння чалавека, лёгкі на нагу, ледзь ногі цягаць, на нагах не трымаецца, як карова на лёдзе, на скрут галавы, на ўсе 4. Рух таксама з рознымі падгрупамі, перамяшчэнне хуткае, ці маруднае, ці стройнае нейкае, рэзкае перамяшчэнне. Наступная група жыццё чалавека, ну, безумоўна, гэта вельмі вялікая таксама тэматычная група фразеалагізмаў, таму што жыццё чалавека ад нараджэння і да смерці прадстаўлена з малаком маці, вырастаць з пялёнак, да сівых валасоў, жаніцца з сырою зямлёй, капціць неба, сточваць канцы з канцамі, ісці па крывой сцежцы. Скажам, усе фазы жыцця чалавека прадстаўлены у гэтых выразах, вот, этапы жыцця і група фразеалагізмаў: нараджэнне, потым дзяцінства, дарослае жыццё, старасць, урэшце рэшт смерць і вот, стан ужо, калі чалавек пахаваны. Ну і апошняя тэматычная група – гэта матэрыяльнае становішча людзей. Яно таксама акружае кожнага чалавека ад нараджэння да смерці. Яно можа быць, вот, вецер гуляе ў кішэне, бедная, да, сядзець на хлебе і вадзе, на шырокую нагу, мёдам намазаны, у золаце купацца, як сыр у масле купацца, грэць рукі, ісці па крывой сцежцы. Ну, тым ці іншым спосабам вот дакранаецца да гэтых падгруп, да пэўных падгруп у межах гэтай матэрыяльнага становішча, такое кола фразеалагізмаў. Ну, ведаеце, што гэтая вот характарыстыка, якую я прадставіла, яна носіць мой, як бы, можа, нават дастаткова суб'ектыўны характар, ну, але тым не менш, вот тыя асноўныя этапы, якія прадстаўлены ў гэтай характарыстыцы, на самай справе яны, ну, характарызуюць чалавека спаўна, я лічу, вот, у самыя розныя бакі і моманты жыцця. Ну, і я паўтараю, што вот, калі поўнасцю аналізаваць фразеалогію літаратурную і дыялектную, да, то ў межах адзначаных гэтых груп вобраз жыцця чалавека стае спаўна. Робім высновы, што сапраўды фразеалагізмы, напэўна, той унікальны фонд, да, праз які мы можам дабірацца да глыбін жыцця як асобнага чалавека, так і цэлага народа. Ну і ўвогуле, напэўна, гэта той такі удзячны матэрыял, на прыкладзе якога мы можам даведацца, напэўна, ну, літаральна пра ўсё, ну, калі не пра ўсё, то пра многія рэчы і факты. Ну, вот коротко прыклад на тое, што я вам хацела прадставіць сёння. Безумоўна, я не прэтэндую, да, на тое, што вам усё данесла і расказала, но але асноўна мне хацелася, можа быць, вам паказаць тыя накірункі, над якімі мы працуем, над якімі можна працаваць. Ну і калі час, можа, будзе ў нашу карысць, то мы зможам, ведаеце, што наладжваць нейкія сумесныя праекты, сумесныя працы. Ну і нашыя выкладчыкі, калі будуць чытаць вам нейкія іншыя лекцыі, таксама будуць вызначаць тыя моманты накірункі, што ў нас можа даследавацца, да чаго мы можам запрасіць вас і можа працаваць сумесна ў нейкіх вот такіх вот, ну, навуковых абласцях, напэўна, да. Вось, ну, цяпер, канешне, ўжо слова за вами. Можа быць, нейкія пытанні будуць у студэнтаў ці выкладчыкаў. Так, калі у вас ёсць цяпер час задаць пытанне, калі у вас ёсць. Ну, во всякім выпадку ёсць магчымасць падумаць на будучае, да. Вот, я хацела спытацца, ці ў гэтым дыялектным слоўніку вы пазначылі, з якой канкрэтнай мясцовасці даны фразеалагізм? Да, канешне, у дыялектным слоўніку ёсць вот у нас ва ўсіх слоўніках дыялектных, з якой вёскі, з якога раёна, напрыклад, ну вот любы фразеалагізм чытаю,
нябесныя мігдалы, нешта неверагоднае, смачнае. Вялікая Бераставіца, Бераставіцкі раён. То есть полностью адзначана ўся гэтая мясцовасць, да, і нават, бачыце, асаблівасці кожнай мясцовасці, кожнага раёна, які у нас ёсць на Гродзеншчыне, можна таксама характарызаваць. Таму праца праведзена была грунтоўная, да. А вы абмежаваліся толькі да Харадзінскай вобласці ці ну, да гістарычнай Харадзіншчыны, то бок таксама кавалак Польшчы і Літвы? Не, ведаеце, што, напрыклад, тыя фразеалагізмы, якія я брала, то брала з фразеалагічнага слоўніка Даніловіча, да? Некалькі выразаў трапілі з слоўніка, якія вельмі... Ну, вось я пра гэты слоўнік, ці там па-за межы Беларусі таксама правералі? А, не, за межамі Беларусі не. Да. Так што можна правяраць, правда? Да. Дзякуй. Вось. Я маю пытанне, як вы бачыце, на ваш погляд, будучыню фразеалагізмаў? Ці людзі больш карыстаюцца фразеалагізмамі, чы менш? Вось як вы гэта бачыце з вашага боку? Вы ведаеце, што, на жаль, напэўна, магу сказаць, адзначыць той факт, што менш карыстаюцца, да? Асноўныя носьбіты, напэўна, фразеалогіі гэта такі, ўсё ж такі насельніцтва вясковае, да, сельскай мясцовасці. І паколькі на сённяшні дзень вот у нас просто катастрафічна скарачаецца колькасць гэтага насельніцтва, на вачах вёскі пусцеюць, то, безумоўна, вот носьбітамі фразеалогіі і ўвогуле і дыялектнай лексікі, напэўна, з'яўляюцца вот гэтыя людзі. Таму, на жаль, канстатую той факт, што вот ёсць такая апантанасць, напэўна, у навуковых колаў збіраць, захоўваць гэтую інфармацыю, да, да чаго мы ўсе імкнёмся. Але, на жаль, вот такога шырокага выкарыстання, ну, нават у вуснах нашай моладзі сённяшняй мы асабліва не заўважаем. Ну, ведаеце, што гэта яшчэ, напэўна, дыктуецца і тым, што, зноў жа, на жаль, сённяшняя моладзь, ну, не столькі чытае твораў мастацкай літаратуры, дзе занатавана гэта багацце. Таму вот у іх маўленні ва ўжытку, ну, не часта гэта назіраем. І таму, вот, канешне, на жаль, гэта канстатуем. Дарэчы, як і дыялектная мова, да, якая вот знікае. Ладзім, канешне, экспедыцыі студэнцкія, да. Кожны год студэнты першых і другіх курсаў выязджаюць на дыялектную і фальклорную практыку, но, але, на жаль, вёскі скарачаюцца проста катастрафічна. І таму вот гэтая, ну, такая вот на сённяшні дзень, напэўна, рэчаіснасць наша, да. Дякую. Дякую. Так, ну, яшчэ можа быць. Добрый день, Каролина Солка. Может, вы подкажете, ці ёсць нейкія працы, которые займаюцца менавіта даследаваннем новых фразеалагізмаў, так? Тому што дапусціць, што фразеалагізмы не ўтвараюцца, досыць складана, то можа нехта займаецца менавіта пошукамі тых новых фразеалагізмаў, которые просто уваходзяць на месца старых. Ведаеце, што хачу вот, ну, вам, канешне, гэтае пытанне ўвогуле балючае для нас, да? Ведаеце, што вот я гаварыла, калі на нашай кафедры працаваў Іван Яковлевич Лепішаў, да, то ў яго вот была пастаянная картатэка, якая кожны дзень, ну, калі не кожны дзень, то кожны тыдзень папаўнялася нечым, да? То есть он постоянно пополнял и для гэтага чытаў усё новыя і новыя творы мастацкай літаратуры. Вот у нас, калі было там, скажем, ужо некалькі гадоў пасяджэння нашай кафедры, да, то мы увогуле поставілі гэтае пытанне, што вот мы, фразеалагічная школа Івана Яковлевича, мы павінны працягваць яго працу. Ну і ведаеце, што гэтую картатэку мы пачалі дапаўняць, то есть чытаць тыя новыя творы мастацкай літаратуры, якія сёння з'яўляюцца ў друку. Пакуль гэта яшчэ ідзе чарнавы варыянт, да? Ну, але ўжо так, скажем, такі накіроначак, што мы павінны справаздачыцца кожны год нейкім чынам і паказваць гэта, ну, самых звычайных артыкулах, напрыклад, да? Вот у той же час у нас выдаецца там зборнік філалагічнае краязнаўства Гродзеншчыны, калі ласка вот назбіралі, ну, не толькі Гродзеншчыны, ўсёй Беларусі занатавалі фразеалагізмы, ну і калі ласка, вот трэба пусціць іх хаця б у артыкул, каб былі. Таму хочу сказаць, што новага выдання пакуль што няма, але праца над гэтым ідзе, і вот як адно з важных момантаў мы сапраўды гэта, ну, паставілі гэта пытанне нават у межах сваёй кафедры. Но я ведаю, што плённа фразеалагічная
фразеологіяй займаецца Ляшчынская Вольга Алексеевна, толькі яна больш, ну так скажам, аналізуе ўрэчышча таго, што ёсць. Ну, але таксама зборам гэтых матэрыялаў яна займаецца, да. Ведаеце, што павінен быць такі апантаны чалавек гэтай справай. Ну, такіх апантаных у асобе Лепешева і Мікалая Александровича гэта прыклад для нас, якія сапраўды жылі проста кожны момант гэтым. Ну, але я думаю, што школа ёсць, таму гэта праца будзе працягвацца. Фразеологізмы новыя, канешне, узнікаюць, гэта зразумела. Дзякуй. Яшчэ маё пытанне. Вы гаварылі пра параўнальную фразеологію, як я зразумеў, вельмі шмат дыпломных працаў, так, пра польска-беларускія фразеологізмы. А ці гэта толькі дыпломныя працы, ці можа ёсць артыкул альбо манаграфія? Не, манаграфіі пакуль што не пра польска-беларускія. В прынцыпе, можна было б дыпломную працу і потым в межах нават кандыдацкай дысертацыі гэта пытанне разглядаць. У нас у гэтым годзе, як я гаварыла, абараніліся 2 кандыдацкія працы, но яны толькі абараніліся, значыць, абавязкова выйдзе манаграфія пра беларуска-французская, гэтыя супастаўляльны аналіз, і беларуска-англійскі. Манаграфіі выйдуць яны ў друку недзе праз год, ну, праз паўгода, можа быць, да. Вось, таму, ну, дарэчы, ведаеце, што пра параўнальны аспект вельмі вялікая колькасць рускіх, канешне, фразеологізмаў з іншымі мовамі, з кітайскай, там, і з англійскай, і так далей. У беларускай фразеологіі іх не шмат столькі ёсць, ну, але фразеологічная школа Даніловіча вельмі моцная, да. Іншыя, можа быць, лінгвісты менш гэтым займаюцца. Ну, але пакуль 2 гэтыя манаграфіі, то яны будуць дакладна. А што датычыцца гэтых супастаўляльнай фразеологіі, то вялікая колькасць артыкулаў таго ж Мікалая Александровича пра тую ж самую дыялектную фразеологію у параўнальным аспекце з польскай мовы. І нават у гэтым падручніку, што я вам дэманстравала, слова фразеологізму ў кантэксце, там ёсць яго артыкулы, менавіта самі артыкулы пра параўнальны аспект беларускай і польскай фразеологіі. Вялікі, чи є ще, може, питання? Не бачу, не чую. Тоді велике дякую вам за вельми цікаву лекцію, презентацію. Такий широкий огляд літератури. Я думаю, що ви показали такі важні криниці, якими можуть користатися і наші студенти, рихтуючи свої дипломні праці. Так що дякую велике за таку подробязную классификацию фразеологизму, так? Я думаю, что нам это показывает сапраўды розныя магчымасці аналізаваць фразеологизмы. Так что дякую вялікі. Хочу вам сказать, что презентация будет доступная, так что калі вы захочаце вернуться до этой темы, ці крышечку шырэй заняцца гэтай тэмай, то будзе такая магчымасць. Дзякуй вялікі ўсім за вашу прысутнасць, дзякуй вялікі вам, спадарня Алена, і думаю, што гэта не апошняя наша сустрэча. Усяго добрага, таксама віншуем вас з надыходзячым святам, зычым здароўя перад усім, добрага адпачынку, натхнення, сіл, і да наступных сустрэч. Усяго добрага. Вам дякую. Я таксама ад душы, што вы мяне выслухалі, што такія сустрэчы адбываюцца. Дарэчы, па вашай, напэўна, ініцыятыве таксама. Ну і чыста па-чалавечы я таксама жадаю вам усім здароўя, плённа перажыць гэты вялікі тыдзень, сустрэць самае галоўнае наша хрысціянскае свята, якое таксама адлюстравана ў фразеологіі, правда? Ну і да наступных нашых сустрэч. Вялікі дзякую. Дзякуй. Да пабачэння.